Візіт спецпрадстаўніка прэзідэнта ЗША. Вейпы робяцца прычынаю крымінальных справаў над няпоўнагадовымі. Кошт квіткоў на хакейнае «Дынама» правераць у Маргу. Пра гэта і не толькі распавядзём у кароткім выданні навінаў чацвярга 19 сакавіка на Белсаце. Пачынаем. Спецпасланнік Дональда Трампа ў Беларусі Джон Коул пасля візіту ў Вільню прыехаў у Менск. Кадры картежу показала прэс-служба Лукашэнкі з подпісам у Палацы незалежнасці госці. Ці варта чакаць новых вызваленняў? Белсат сочыць за сітуацыяй і абавязкова распавядзе усе падрабязнасці. Пасля папярэдніх візітаў Джона Коула ў Менск летась на волю выйшлі каля 200 палітвязняў, сярод якіх нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі, Віктор Бабарыка ды іншыя. Тады крок Лукашэнкі выглядаў як гандаль з ЗША ў абмен на зняцце некаторых санкцыяў. Такое меркаванне напярэдадні ў эфіры студыі Белсат выказаў палітолог Павел Усаў. У палітычным аспекце, у аспекце сваёй пазіцыі вобразу Лукашенко не выглядаў слабы. Зараз відавочна будзе для уладаў абраць такую стратэгію паводзінаў, якая б не показывала, што альбо вызваленне вязняў, альбо нейкія там іншыя саступкі сталіся вынікам страху Лукашенка перад тым ці вынікам таго, што зрабілі Злучаныя Штаты Амерыкі ў Венесуэлі. Жаданне займець вейп усё часцей падштурхоўвае падлеткаў на сапраўдныя злачынствы. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў з пачатку года супраць непаўналетніх распачалі некалькі крымінальных справаў за рабаванне і махлярства. Пра гэта падчас прэс-канферэнцыі Белта заявіў прадстаўнік ведамства Васіль Дзімідовіч. Аднак пэўнай лічбы не назваў. Схема простая. Падлетак знаходзіць абвестку аб продажы вейпа ў інтэрнэце, сустракаецца з прадаўцом, забірае тавар і ўцякае. За такі ўчынак пагражае да 8 гадоў зняволення. Акрамя таго, за 2 апошнія месяцы за курэнне ў забароненых месцах затрымалі амаль 200 падлеткаў, палову з іх беспасярэдня ў школах. Самому малодшаму парушальніку ўсяго 10 гадоў. Пакуль дзіцяці няма 16, за модную звычку адказваюць бацькі штрафам за неналежнае выхаванне. Цяпер улады рыхтуюць новую норму. Дарослых будуць штрафаваць таксама за самую куплю вейпаў для непаўналетніх. Хакейны клуб «Дынама» Менск уварваўся ў плэй-офф КХЛ, але разам з прыходам поспеху квіткі на хатнія матчы падаражэлі ў некалькі разоў, што выклікала сапраўднае абурэнне сярод заўзятараў. Сітуацыя зацікавілася Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Калі ў снежні падчас чэмпіянату месца ў пэўным сектары каштавала 35 рублёў, то цяпер за тое ж самае крэсла просяць 180, у 5 разоў больш. Марг скіравала ў клуб афіцыйны запыт. Ад зуброў патрабуюць тлумачэння, з чаго складаецца кошт, якія артыкулы выдаткаў туды закладзеныя і наколькі такое цэнаўтварэнне абгрунтаванае. Заўзятары пішуць, што «Дынама» – гэта нацыянальны брэнд, але стаўленне да людзей, як да дойнай каровы. Іншыя наракаюць, што кіраўніцтва клубу не цікавіць даступнасць папулярнага віду спорту. Трагедыя ў Капыльскім раёне на Меншчыне. У вёсцы Рудныя загінуў 4-гадовы хлопчык. Дзіця гуляла ў двары з братам і сястрой. Маці ненадоўга адвярнулася. У гэты час хлопчык упаў у каналізацыйны рэзервуар проста на тэрыторыі ўласнага дому, паведамілі ў следчым камітэце. Ратавальнікі і медыкі аператыўна прыбылі на месца, аднак выратаваць дзіця не ўдалося. Цяпер на месцы здарэння працуе следчая аператыўная група. Следчы камітэт праводзіць правяранне, падчас якога асаблівую ўвагу нададуць прычынам і ўмовам, што правялі да гібелі дзіцяці. Па-сапраўднаму каштоўны груз выявілі мытнікі ў пункце пропуску Берасце на мяжы з Польшчаю. 4 беларускі, якія вярталіся з суседняй краіны, везлі з сабою істотны набор антыкварыяту, схаваны ў асабістых рэчах, паведамілі ў прэс-службе Дзяржаўнага мытнага камітэту. Для пересечения границы они выбрали зеленый коридор. В ходе осмотра сотрудники таможни в транспортном средстве и среди личных вещей женщин обнаружили 24 единицы картин и различных статуэток, а также 2 каменных часов, бюст и настенный барельеф. Экспертыза показала, што ўсе рэчы вырабленыя больш за 50 гадоў таму, адпаведна належаць да катэгорыі культурных каштоўнасцяў. Іх агульны кошт перавышае 32 тысячы рублёў. Сярод рэчаў тэлеграм-канал «Спадчына», напрыклад, распазнаў французскі бронзавы гадзіннік канца 19 стагоддзя ды вялікі насценны барэльеф прыкладна таго ж перыяду. Паводле гэтага факту берасцейская мытня распачала адміністратыўныя працэсы. Парушальніцам пагражае штраф да 30 базавых велічыняў з магчымай канфіскацыяй тавараў.
Бярозавік пайшоў, а разам з ім і хваля чутак. У інтэрнэце пачалі распаўсюджваць інфармацыю пра тое, што беларусам нібыта забаранілі самастойна нарыхтоўваць бярозавы сок. Міністэрства лясной гаспадаркі зняпраўджвае такія звесткі. У ведомстве заявілі, што кожны грамадзянін мае права нарыхтаваць напоі для ўласных патрэбаў. Каб зрабіць усё паводле закону і не атрымаць штрафу, трэба проста звярнуцца ў найбліжэйшае лясніцтва. Там вам пакажуць адмысловыя участкі і падкажуць, як не нашкодзіць дрэвам. Між тым сезон загатоўкі афіцыйна стартаваў. Першыя літры ўжо нарыхтавалі ў Старобінскім лясгасе, што на Меншчыне. Паведамілі ў Міністэрстве лясной гаспадаркі. Што датычыць цэнаў, то яны застаюцца дэмакратычнымі. У лясніцтвах літр соку каштуе 42 капейкі, у раённых цэнтрах 48, а ў сталіцы яго будуць прадаваць за 55 капеек. Месца для народных традыцыяў робіцца ўсё менш. У Веткаўскім музеі стараверства і беларускіх традыцыяў сёлета не будуць святкаваць гуканне вясны. Масавую імпрэзу, што планавалася на 22 сакавіка, рэкамендавалі не праводзіць, бо ў гэты ж дзень адзначаюць гадавіну хатынскай трагедыі. Гуканне вясны – адзін з найстарэйшых абрадаў беларусаў, што сімвалізуе абуджэнне жыцця. Гэтае свята разам з купальнем сталася сімвалам нацыянальнага адраджэння. Сёння ж жывая народная культура ўсё часцей сутыкаецца з адміністратыўнымі бар'ерамі. Традыцыйныя святы выціскаюцца з публічнай прасторы дзяржаўнымі памятнымі датамі і мілітарызаванаю сімволікай. Доўгачаканая рэканструкцыя. Жыхары Мазыра выказаліся пра планы ўладаў абнавіць гарадскі парк ды далі свае прапановы, што там мае з'явіцца. Відэа з адказамі некаторых мазырцоў апублікаваў у тыктоку мясцовы блогер. Хотелось бы добавить больше спортивных площадок, больше детских аттракционных. Кафешки было бы неплохо добавить какие-нибудь. Днямі ў раённай газеце «Жыццё Палессе» напісалі, што Мазырскі парк урэшце могуць абнавіць. Дырэктар прадпрыемства «Інстытут Палессе праект» у каментары з журналістам заявіў, што гэта візітоўка гораду, якая праз недахоп фінансавання, адсутнасць дагляду і застарэласць інфраструктуры занепадае. Цяпер інстытут на грамадскіх пачатках займаецца праектаваннем парку. А значыць, звярнула ўвагу выданне «Флагшток», сродкаў на яго горад пакуль не вылучыў. Больш навінаў, у тым ліку найважнейшыя падрабязнасці вакол візіту спецпасланніка прэзідэнта США ў Беларусі Джона Коула чакайце ад маіх калегаў у вечаровым эфіры Белсату. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютьюбе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.